Памятаеце гэты спеў з фільма «Адзін дома»? Merry Christmas. Вельмі папулярны ў Амерыцы раствяны спеў «Carol of the Bells» пасля выхаду фільма стаў папулярным ва ўсім свеце. Мы чулі яго і ў «Крэпкім арэшку», і ў «Гарры Поттэры». Цікава, што амерыканцы лічуць яго сваёй «Christmas song». Але насамрэч калядка нарадзілася ва ўкраіне, і там яе завуць «Шчэдрык». Падобная мелодыя была вядомая яшчэ ў дахрысціянскія часы. І вось у 20 стагоддзі кампазітар Мікола Леантовіч узяўся апрацаваць гэтую мелодыю. Ён працаваў над ёй ажно 20 гадоў. 3 версіі яму не спадабаліся, і толькі 4-й ён быў задаволены. На Раство 1916 году «Шчэдрык» упершыню на публіку выканаў хор Кіеўскага універсітэта.